Станіслаў Шумскі ў бітвах і вязніцах. 11 частка. Можа, я і паўтаруся, пішучы пра гэта, але не магу не вярнуцца да тых фальшывых меркаванняў, што ў рэвалюцыях можна прадбачыць добры ці дрэнны канец. І ў падтрымку гэтага хай мне дазволена будзе прыгадаць, што такі мудры монарх, як Людвік Філіп, і такія слынныя сваім розумам галовы, як Гізо, не прадбачылі таго, што сталася ў Еўропе і якія з гэта выніклі наступствы. Людзі добрай волі няшмат прадбачылі і далі першы зрух, а рэшту дапоўніла не дыпламатычная рахуба, не велічэзныя войскі, не саюзы манархаў, але маральная сіла, мацнейшая за ўсе сілы саюзаў, змацаваных разлікам. Я гэта кажу смела, бо ведаю з пэўнасцю, што магілёўцы і маларасіяне толькі чакалі моманту злучэння з намі, асабліва маларасіяне, у якіх жыў яшчэ дух адасаблення ад Расіі. Нясуджана, відаць, было Богам, каб мы цешыліся вольным бытам нашай айчыны, які, аднак, калісьці з дапамогай таго найвышэйшага Бога запануе. Таму не трацьма надзеі і, здаўшыся на волю ўсемагутнага стваральніка сусвету, узнясем яму ўдзячныя малітвы за свабоду айчыны нашай, якую дагэтуль мучаюць чужыя захопнікі. Гэткім чынам спаралізаванае беларускае паўстанне, не падаўшы рукі лепельскаму павету, у якім паўстанне ўшчалося досыць прыстойна, устрымала паўстанне менскае, якое, даведаўшыся ад ляплян, што рэшта Беларусі нічога не робіць, вярнулася з ляплянамі да паўстання ў Віленскай губерні. Але, як пазней нашы паўстанні, нягледзячы на энтузіязм, адданасць і ахвяры, спаўзло на нішто. Вярнуся, аднак, да наступных дзеянняў нашага камітэту. Як я ўжо сказаў вышэй, наш план быў добры і зручны для выканання, бо ў адзін дзень і ў адну нават гадзіну у кожным павятовым горадзе паўстанне абяцала немінучую ўдачу. Аднак ветрагонства двух маладых, хоць і моцных людзей знявечыла ўсе пляны. Гэтыя двое былі Гружэўскі з Кельмаў і Каліноўскі, абодва з расенскага павету. Маючы быць начальнікамі ў расенах, яны пасварыліся з паштовым экспедытарам, заўзятым маскалём, які вышпіёніў іхныя крокі і стаў ім пагражаць. Яны, занепакоеныя тым, каб больш нічога не выкрылася, не чакаючы загаду з Вільні, даўшы знак сваім, уварваліся на гауптвахту, разброілі інвалідную ахову, павесілі паштовага экспедытара і далі пра гэта знаць у Шаўлі Францішку Шэмету, каб той зрабіў тое самае і падаў ім руку, бо недалёка ад расенаў падыходзіў са сваёй брыгадкай расейскі генерал Барталамей. Шэмет, атрымаўшы такое паведамленне, не мог пакінуць братоў без дапамогі і зрабіў тое самае ў Шаўлях, даўшы знаць Залузскаму, а Залузскі Вілкамерскаму павету і так далей. Такім чынам паўстанні выбухалі што некалькі дзён у іншым павеце, без сувязі між сабой, без адзінства, так патрэбнага ў падобнага роду аперацыях. А гэта давала маскалям час, каб часткова і паступова разганяць паўстанцаў, якія хаваліся па лясах і сапраўды рабілі шкоду маскалям, але не ўступаючы ў бітву, бо былі расцярушаныя. Тым часам мы дарэмна ўвесь час звярталіся да Варшавы, просячы пра інструктараў для вучэбных манеўраў нашых паўстанцаў, што мелі найлепшую волю, але былі зусім незнаёмыя з вайсковасцю. Наша духавенства, тады больш дбайнае, чым сёння, дзеля справы айчыны само уставала на чале, заклікаючы народ да паўстання. Тая дбайнасць ксяндзоў выклікала гнеў ваеннага губернатара Храпавіцкага. Ён выклікаў да сябе ксяндза біскупа Клангевіча, найлепшага паляка, а разам вялікага тхара, і зажадаў ад яго адозвы да ксяндзоў, якая б забараняла ім умешвацца ў паўстанне.
Кланкевіч, з якім я здаўна быў у цесных дачыненнях, ведаў, што я карыстаюся любоўю і даверам веленчукоў і паўстанцаў. Дазнаўся ад мяне, што ягоныя людзі прыходзілі да мяне з пытаннем, калі прыйдзе час вешаць біскупа, бо бачылі ў ім маскаля, паколькі ён не абараніў расстраляных на загад Храпавіцкага 3 ксяндзоў. Гэты Кланкевіч паклікаў мяне да сябе і стаў раіцца, што рабіць. Мне прыйшла шчаслівая думка, як вызваліць яго ад той адозвы, што яшчэ горш зганіла б яго перад патрыётамі. І я параіў яму, каб адмовіў Храпавіцкаму ў той адозве, кажучы, што найахвотней бы гэта зрабіў, але баіцца, што ўсё будзе яшчэ горш, ведаючы з пэўнасцю, што духавенства не мае для яго ніякай павагі за тое, што не абараніў расстраляных ксяндзоў і што сваёй дачаснай адозвай яшчэ горш раз'ятрыць розумы. Храпавіцкі прыняў слушнасць такога адмаўлення. Ён сам быў збянтэжаны напамінам пра расстраляных ксяндзоў, за якіх з Пецярбургу атрымаў наганяй і больш не налягаў. Не раз пазней біскуп дзякаваў мне за добрую раду. Тым часам жмуцкія паўстанні пасоўваліся да Вільні. Ужо Завілейскі, Браслаўскі, Дзісенскі, Віленскі і Вілейскі паветы паўсталі і пагражалі Вільні. Храпавіцкі тросся ў сваёй маскоўскай шкуры і быў адважны толькі ў расстрэлах і іншых гвалтоўных экзекуцыях. А патрулі Канстанціна Парчэўскага набліжаліся ўжо пад Антокальскае прадмесце, і акадэмічная моладзь бунтавалася, чакаючы загаду на пачатак бітвы, мэтай якой быў напад на арсенал і зняволенне ўсіх уладаў. Але па здабыцці арсеналу і Вільні спатрэбіўся б дасведчаны камендант, якога нам не хапала. Хацелі гэты цяжар узваліць на мяне, як даўнейшага ваяку, але я не пачуваўся здольным. Таму адмовіўся і прапанаваў Ходзьку, маладога інжынера, які быў у Вільні пры генерале Тэнеры. Гэта быў сапраўды малады хлопчык, у ранзе толькі паручніка, але добры паляк і сын Яна Ходзькі, прэзідэнта, двойчы зняволенага за палітычныя справы. Ён, хоць і толькі паручнік, як інжынер, абавязаны быў ведаць і ведаў камандаванне палкоўніцкае, генеральскае і нават корпуснае, бо гэтаму яго вучылі. З агульнай згодай нашага камітэту на такі выбар я пабег да Ходзькі з прапановай. Ён яе прыняў, заклінаючы пра поўную таямніцу і асцярожнасць. Некалькі дзён усё складалася ў цішыні. Толькі моладзь, што бурліла і не давярала, увесь час выпытвала, хто іх павядзе. Нарэшце пэўнага дня ўваходзіць да мяне малады чалавек, прадстаўлены камердынерам як шляхціц з радаводнымі паперамі. Бо я, будучы губернскім маршалкам, узначальваў радаводную дэпутацыю. Той маладзён з сувоем паперу ў руцэ, азірнуўшыся навокал, ці мы адзін на адзін, ціха мне кажа: «Пане маршалку, час пачынаць, моладзь даўжэй не ўстрымаецца. Я Вінцэнт Поль, начальнік гэтай моладзі. Не адцягвайце, панове, і пачынайце на міласць Бога». Ён казаў гэта, а слёзы беглі ў яго па твары. Здзіўлены гэтымі словамі невядомага мне чалавека, мяркуючы, што, можа быць, шпех, я прыкрыкнуў на яго, просячы, каб не казаў мне глупстваў, і выйшаў, калі не хоча, каб я яго затрымаў і аддаў паліцыі. Але ён укленчыў і, ліючы слёзы, сказаў: «Прымаеш мяне за нейкага лотра і шпега, маеш рацыю, у цяперашнія часы трэба быць асцярожным, але час дарагі». Я не падумаў пра гэта, ведаеш, маршалку. Пана Йохера, гэта мой сваяк, добры паляк. Спытайся ў яго пра мяне, а я заўтра раніцай прыйду па адказ. Я адразу пабег да Йохера, добра мне вядомага, і, атрымаўшы ручанне, што з Полем можна размаўляць смела, і, не хочучы нічога браць на аднаго сябе, паклікаў на заўтрашні дзень калег на 10 раніцы, калі і Поль меўся прыйсці.
Усе з'явіліся акуратна, поль налічыў нам свае сілы, якія складалі да 2000 моладзі, і атрымаў ад нас запэўненне, што Вільня можа паўстаць кожнага дня, і што яму пра гэты дзень будзе паведамлена. І што моладдзю і віленскімі мяшчанамі, бо і тыя былі з намі ў дачыненнях, камандаваць будзе Ходзька. Апошняе мы паведамілі як найвялікшы сакрэт нават ад моладзі. Мы баяліся іхнай ветранасці і таму не дазволілі назваць ім ягонае прозвішча. Поль зусім пагадзіўся, толькі папрасіў назваць імя каменданта двум старэйшым, якія разам з ім мелі ўладу. Не маючы нічога супраць, мы пагадзіліся, і наступныя нашы праекты пачалі складаць у прысутнасці Поля. Але, як гэта звычайна бывае не толькі ў нас, але і ў іншых народаў, мы шмат балбаталі і мала чаго вырашалі. Мой час быў дарагі, таму я нецярплівіўся і, трымаючы ў руках табакерку, на якой былі прыгожа намаляваныя Тель, Штауфахер і Мельхталь, якія прысягаюць пры святле месяца на вызваленне айчыны, сказаў: «Глядзіце, гэта больш за 5 стагоддзяў таму 3 простыя добрай волі чалавекі прысягнулі і даказалі сваё, а мы столькі балбочым, а нічога яшчэ не пастанавілі». Гэта падзейнічала на калег, і мы, пастанавіўшы па пэўных пунктах, разышліся. Ледзьве мінула 24 гадзіны пасля нашага разыходу, забягае да мяне Ходзька, збялелы і засмучаны. «Ты мяне згубіў», кажа. Гадзіну таму я выйшаў з дому і, праходзячы вуліцамі, сустрэў амаль 50 студэнтаў, якія ўвесь час мне кланяліся і казалі на вуха: «Вітаем нашага каменданта». Я пастараўся яго супакоіць, хоць няшмат таго спакою і ўва мне было. А назаўтра я даведаўся, што раптам уначы Ходзьку загадалі, не трацячы ні хвіліны, ехаць на Каўказ, куды яму далі нейкую камандыроўку. Гэта моцна засмуціла тэнера, які яго вельмі любіў, і ён сказаў яму, што на яго ёсць моцнае падазрэнне ў дачыненнях з патрыётамі. Вось так праз легкадумнасць моладзі мы страцілі каменданта, звярнулі на сябе ўвагу і пільнасць уладаў. У сённяшняй Беларусі гэтыя раздзелы з успамінаў Шумскага можна прыняць за навіны дня, калі прэзідэнт рознымі спосабамі хоча застацца пры ўладзе і з усіх сілаў перашкодзіць пратэставаму руху. Адно выразнае адрозненне ў гэтых навінах тады і цяпер. Тады пратэставы рух спяліўся ў тайне, і бакам патрэбныя былі шпегі, якія выведвалі сітуацыю ў супрацьлеглага боку. Цяпер жа людзі патрабуюць усяго толькі сумленных выбараў. І робяць гэта цалкам адкрыта. Таму і ў шпегах патрэбы няма. Якраз адкрытасць робіць грамадства мацнейшым. Але вярнуўся да Шумскага. Моладзь, не бачачы надзеі на змаганне ў Вільні, дзясяткамі штодня ўцякала з гораду ў паўстанне. Гэта цешыла Храпавіцкага, бо за горад ён быў спакайнейшы. І камітэт наш распусціўся, бо Гарэцкі і Замбрыцкі лякаліся быць выкрытымі, сказалі, што больш карыснымі будуць у паўстанні, і таксама ў яго падаліся. Што да мяне, дык як тыя старыя грэнадэры з цэзарскай гвардыі казалі, што гвардыя памірае, але не здаецца. Я застаўся на маёй пасадзе, чакаючы наступных падзеяў. Няспынна, аднак, я меў турбуленцыю з Храпавіцкім.
Праз колькі тыдняў пасля таго выхаду студэнтаў, калі штораз бліжэй пад Вільню падыходзіла паўстанне, некаторыя з іх, перапранутыя ў сялян, удавалі быццам кіруюцца на рынак. Яны прыязджалі, каб пабачыцца са мной і, спыняючы проста на вуліцы, прасілі купіць дровы, кажучы пры тым, хто яны і чаго хочуць. Калі Храпавіцкі ўсё больш пераконваўся ў незычлівасці места для Масквы, ён са страху выдаў друкаваную адозву, у якой без ніякага сэнсу пагражаў жыхарам. З прычыны нібыта заўважнай антыпатыі ў многіх да наяўнага ўраду і з прычыны дачыненняў, якія ён ведае, існуюць з паўстанцамі, ён абвяшчае, што за найменшы заўважаны ім рух на вуліцах ён загадае бамбаваць горад з замкавай гары, і што кожны чалавек, спатканы на вуліцы, будзе трактаваны як вораг. Падобная сітуацыя, праўда? Ужо сёння на вуліцах затрымліваюць простых мінакоў, а прэзідэнт нагадвае пра масавыя расстрэлы, як у Андыжане. Пры гэтым кожны дзень мы чуем з дзяржаўнага тэлевізара пра ворагаў, а расіяне для дзейнай улады яўна даражэйшыя за беларускі народзец. То бок пераемнасць улады відавочная. Толькі вось статус незалежнай дзяржавы Беларусі тут неяк не ўпісваецца. Далей Шумскі. Нічога не ведаючы пра гэтую настолькі мудрую адозву, якую раніцай раскідала паліцыя, я сяджу спакойна ў сябе. Ажно тут о 9 раніцы увальваецца да мяне ваявода Пуслоўскі, які добра ладзіў з Храпавіцкім і кажа: «Сядзіш, Васпан, спакойна, а тут у горадзе не адна млее, не адна слёзы раняе, жудасць усеагульная, а ўсё ж праз гэты друк. Усё пагражае месту і жыхарам. А што ж я на гэта параджу? Дык едзь, Васпан, да Храпавіцкага і прасі яго, каб забраў назад гэты дурны друк. Але ж ён мяне цярпець не можа, кажу я, і не паслухае. І ці не лепей было б, каб усе станы да яго паехалі, просячы, каб не вар'яцеў». «Добра кажаш», пагадзіўся ён. І я напісаў білецік ад'ютанту, каб прасіў генерала пра сустрэчу са мной і найбольш значнымі грамадзянамі места. Атрымаўшы адказ, што ваенны губернатар чакае нас о 12-й, я паслаў тым грамадзянам паведамленне, у выніку чаго мы ўсе сабраліся ў мяне і паехалі да губернатара. На вялікае наша здзіўленне ён прыняў нас у парадным адзенні, аточаны многімі генераламі. Мы ж, забыўшы нават пра мундуры, былі толькі ў фраках, што Храпавіцкага зноў разгневала, бо ён хацеў надаць аўдыенцыі ўрадавы урачысты характар. Таму ён адразу запытаўся па-расейску: «У якой справе, панове?» Я на тое па-французску толькі пачынаю казаць, як ён у шаленстве перарывае і кажа па-расейску: «Калі вы прыходзіце ў дзяржаўнай справе, вашым абавязкам ёсць казаць па-расейску і быць у мундурах». Я яму на тое зноў па-французску: «Але ж пан генерал добра ведае, што я па-расейску не размаўляю». Але ён яшчэ больш раз'юшаны зноў паўтарыў, каб гаварылі па-расейску. Каля мяне стаяў Пуслоўскі, і я, звяртаючыся да яго, сказаў па-польску: «Ты, пане маршалак, гаворыш па-расейску, а таму падтлумач пану генералу, чаго мы хочам». Сказаўшы гэта, я адышоў ажно пад вакно. Разлютаваўся на мяне Храпавіцкі, але, выслухаўшы Пуслоўскага, сказаў: «Што я напісаў, то ён напісаў, як казаў Пілат». І, схіліўшы галаву, выйшаў, пакінуўшы нас ні з чым.
Назаўтра рана прыбягае да мяне паліцмайстар і заяўляе, што генерал просіць усіх паноў, якія ўчора ў яго былі, каб сёння прыйшлі да яго ў мундурах. Я зноў разаслаў паведамленне, і зноў у тым самым парадку мы прыйшлі да яго. Гэтым разам хітры масковец прыняў нас з лагаднейшай мінай, бо гэта ён нас запрасіў. Збавіў тон і, звяртаючыся да мяне па-французску, сказаў: «Можа, панове не ведаеце, што генерал бунтаўнікоў Хлапоўскі, прадзёршыся праз тылы нашай арміі са жменькай авантурнікаў і некалькімі гарматкамі, ідзе праз Ліду на Вільню. Дзе мяркуе, напэўна, знайсці, тут ён утаропіўся ў мяне, партызанаў. Але я запэўніваю вас, што маю дастатковыя сілы для абароны места і для ўтрымання яго ў абцугах, і што найменшая прыхільнасць, аказаная Хлапоўскаму, ператворыць гэты горад у руіны. Бо я маю падкапаныя міны пад арсеналам, пад Святым Казімірам і ў шмат іншых месцах, якія я загадаю падарваць. Сам з баявым маім войскам загіну, але з гонарам». Перапыню на хвілю Шумскага, каб звярнуць увагу, наколькі рыторыка віленскага ваеннага генерал-губернатара падобная да рыторыкі цяперашняга кіраўніка Беларусі. А гледзячы на партрэт Храпавіцкага, нават і не скажаш. Ён замоўк пасля гэтай тырады, і мы таксама маўчалі, думаючы, да чаго ён імкнецца. Бачачы, што мы маўчым, бо і што тут можна было сказаць, ён кажа: «Вы не адказваеце?» І, звяртаючыся да мяне: «А ваша галава заўсёды шчодрая на праекты, нічога вам не радзіць». «Не, эксцэленцыя, хіба толькі папрасіць эксцэленцыю, каб не прыносіў у ахвяру беднага места і ні ў чым не павінных яго жыхароў». «Як жа яго не прыносіць?» – адказаў ён, «калі я перакананы, што вы ўсе, хто тут ёсць, з нецярплівасцю чакаеце прыходу таго авантурніка. Аднак у вас быў бы спосаб унікнуць таго сумнага лёсу, які вас чакае, а менавіта ўпрасіць мяне, каб дазволіў вам паслаць дэпутацыю ўсіх станаў места да генерала Хлапоўскага з просьбай, каб адвярнуў свой марш на Вільню, якой у праціўным разе пагражае такі сумны лёс. Я магу даць гэтай дэпутацыі прыстойны эскорт на чале з адным з маіх ад'ютантаў». «Ого, — падумаў я, — гэта для нас пастка, і калісьці нам можа выйсці бокам». Таму я без ваганняў адказаў: «Але ж генерал Хлапоўскі ідзе на Вільню ў выніку загаду сваіх вышэйшых уладаў, загаду, які мусіць дакладна выконваць з гледзяча дысцыпліны і вайсковай субардынацыі, і баюся, што ён не будзе слухаць нашу дэпутацыю». «Ох, я спадзяваўся на такую водпаведь», – адказаў расчараваны Храпавіцкі. «Вы заўсёды непрыхільны, заўсёды першы да непаслушэнства». Тут я яго перабіў, кажучы: «Зрэшты, гэта першая думка, якая прыйшла мне ў галаву. Пабачым, што скажуць гэтыя панове, якія тут сабраліся. Трэба з імі параіцца на гэты конт». «Гэта разумныя словы. Ідзіце і прынясіце мне вынік вашых нарад на пісьме з указаннем асобаў, якія будуць прызначаныя вамі ў тую дэпутацыю». Звярнуўшыся да ксяндза біскупа, я сказаў: «Можа, пастар, які жыве тут насупраць, дазволіць нам, каб мы ў яго сабраліся на нараду». З гэтым пагадзіліся ўсе. Па выхадзе зараз на сходах Пуслоўскі і некалькі іншых асобаў сказалі мне: «Калі мае быць дэпутацыя, то ты, Шумскі, паедзеш на чале яе, бо прынамсі якога глупства не ўчыніш». Мне спадабалася гэтая думка, бо асабіста ведаючы Хлапоўскага яшчэ з 812 году, я мог бы хоць на мігах перадаць яму рэальнае адчуванне Літвы і Вільні. Кажу на мігах, бо Храпавіцкі, дадаючы нам ад'ютанта, дадаваў нам шпега.
Што з гэтага ўсяго выйшла і як доўга яшчэ Шумскаму ўдавалася спалучаць пасаду губернскага маршалка з падпольнай дзейнасцю на карысць паўстання, мы даведаемся праз тыдзень.